Белые бубочки на полях лежать. Давно покосили, давно порулонили, его дождю не боятся. А раней бы летали, слухай, з гэной списанной торбой. Ай, классно, калі ёсць тэхналогія. Знаете, я зараз, калі раздумліваю, я счастливый человек. Я счастливый со своей командой, калі поговорить про белорусскую мову. Вось, ведаеце, я частенько говорю на своих концертах про мову. Мы зрабілі штосьці такое за гэтыя 3 гады, что застанецца надолго. Я упэўнены ў гэта, не гледзячы на все на розныя прыпоны і несагласованасць і незгоду там з тымі ці іншымі. Я упэўнены тое, што мы зрабілі за гэтыя 3 гады, гэта такое зерне, якое дасць свае плады. Калі нашы песні па ўсёй краіне спяваюць і малыя, і старыя, і маладыя, і дарослыя, гэта дарагога каштуе. І, канешне, вось гэта мяне і грэе душу. Да, не далі нам Мінск, нічога страшнага. Я не ў гэтым годзе, дык у наступным. Галоўнае, зараз мы едзем па